Прывітанне, шаноўнае спадарства! З вами Мікіта Моніч, і вы на канале Каля культуры. Віншую вас са стартам святочнага марафону, які пачынаецца з каталіцкага Раства ды Ханукі. Яна ў гэтым годзе таксама пачынаецца 25 снежня. А пасля нас чакаюць Новы год, каталіцкае свята Богаяўлення, асабліва актуальнае для тых, хто знаходзіцца ў паўднёвай Еўропе. Раство праваслаўнае, ну а для самых упартых святкаванцаў яшчэ і стары Новы год, ды Богаяўленне, адпаведна, праваслаўнае. То бок пры вялікім жаданні можна разнастайна разгаўляцца амаль месяц. Але пакуль што давайте трошкі разбярэмся, як гістарычна склалася, што менавіта гэтыя даты з'яўляюцца асноўным чэкпоінтам у нашым бясконцым кругавярчэнні вакол сонца. І пачнем з календароў, каб паступова разабрацца з іншымі цікавосткамі ці пытаннямі, што тычацца зімовых святаў. Таму акуратненька стаўце свае культурніцкія лайкі ды падпісвайцеся, калі для вас гэта бяспечна. Нагадаю, што адміністрацыя цара Ірада лічыць гэты канал экстрэмісцкім. Пагналі! Скажыце, як часта вы думаеце аб Рымскай імперыі? Калі вы жанчына і раней не сустракалі гэты мем, то запытайцеся ў сваіх знаёмых мужчынаў, бо ў большасці сваёй мы робім гэта рэгулярна. І вось яшчэ адзін аргумент гэта рабіць. Дата 1 студзеня, як пачатак года, ідзе ад часоў Юлія Цэзара. Менавіта па ягоным загаддзі ў 46-45 гадах да нашай эры быў уведзены новы каляндар. У адрозненне ад папярэдняй сістэмы у ім была ўжо аднолькавая колькасць месяцаў 12. Да таго часу несупадзенне сонечнага цыклу і працягласці поўных 12 месяцовых месяцаў. Так, тут я зламаўся. Як гэта дарэчна сказаць па-беларуску? Ну дык вось, гэта прыводзіла да неабходнасці час ад часу дадаваць 13-ы месяц, каб кампенсаваць гэта несупадзенне. Калі не рабіць гэта, то ўсе рэгулярныя святы будуць паступова з'язджаць у іншую частку году. Прыкладам можа быць мусульманскі каляндар, у якім месяц Рамадан кожны сонечны год пачынаецца на 11 дзён раней за леташні. І такім чынам свята паступова робіць поўны абарот. Каб гэтага пазбегнуць, і выкарыстоўваюць дадатковы месяц. Ён прысутнічае, напрыклад, у традыцыйным кітайскім ці габрэйскім календарах. І вось у рымлянаў да Цэзара быў таксама. Новая юліанская сістэма мела набор месяцаў звыклай нам працягласці ды стабільную працягласць году. 365 дзён, кожны чацвёрты высакосны, то бок 366 дзён. Дата пачатку 1 студзеня – гэта час, калі ў Рыме з сярэдзіны 2 стагоддзя да нашай эры абраныя консулы пачыналі выконваць свае абавязкі. Памяць па сабе Цэзар пакінуў і ў тым, што 7-й месяц быў названы ў ягоны гонар – Менсе Юліо. Ягоны нашчадак на пасадзе імператара назаве ў свой гонар жнівень – Аўгусце. Пасля былі яшчэ спробы іншых імператараў назваць месяц у свой гонар, але гэта ў лацінскай мове не зафіксуецца. Новы каляндар быў стабільны, эфектыўны, даволі зручны, але не зусім дасканалы. Ягонае адставанне ад сонечнага складае 24 гадзіны на 128 гадоў. Гэтая недакладнасць была выяўленая ў 1324 годзе, але новая сістэма злічэння была ўведзеная толькі бліжэй да канца 16-го. Ёй стаў грыгарыянскі каляндар. Ён быў уведзены папам рымскім Рыгорам XIII у каталіцкіх краінах 15 кастрычніка 1582 года. Ну то бок, наступным днём пасля 4 кастрычніка стала пятніца 15 кастрычніка. На сённяшні дзень гэты каляндар выкарыстоўваецца ў большасці дзяржаў і краін свету. Але спачатку рэформа выклікала масавыя пратэсты і жорсткую палеміку, нават сярод вучоных каталікоў. Амаль усе універсітэты Заходняй Еўропы рашуча выказаліся супраць рэформы і заявілі, што грыгарыянскі каляндар уяўляе сабой нічым не апраўданае скажэнне юліанскага календару.
Папе Рыгору XIII прыйшлося пагразіць адлучэннем ад царквы тым, хто будзе пярэчыць рэформе. Як кажуць, у любой незразумелай сітуацыі адлучай ад царквы. А агулам краіны Еўропы пераходзілі на новую сістэму паступова. Адразу перайшлі Іспанія, там тады валадарыў Філіп II, яшчэ той ультракаталік. І шматлікія дзяржавы самой Італіі, асабліва ўлічваючы, што вялікія кавалкі належалі тады акурат Іспаніі. Для мяне стала навіной, што і Рэч Паспалітая зрабіла гэта ў той самы час. На гэта пагадзіўся Сойм, які якраз тады засядаў у Варшаве. А адпаведны эдыкт выдаў Стэфан Баторый. Аднак практычнае ажыццяўленне гэтага рашэння доўжылася больш за 4 гады, паколькі выклікала немалы супраціў з боку праваслаўных і пратэстантаў. Так ці інакш, на тэрыторыі ВКЛ пачаў дзейнічаць новы календар і пачаў гэта рабіць з канца 16 стагоддзя. І вось тут пачынаецца самае цікавае. Рускае царства працягвала існаваць па старым стылі, і атрымліваецца, што паступовы захоп тэрыторыю ВКЛ, пасля падзелу Рэчы Паспалітай і далучэння земляў сучасных Украіны, Беларусі, краінаў Балтыі да расійскай ужо імперыі наўпростава вяртала гэтыя тэрыторыі назад у часе. Якая выразная ды змрочная, але вельмі паэтычная метафора. Сама Расія перайшла на новы лад толькі з кастрычніцкім пераваротам. Але царкоўная практыка ды датаванне святаў працягнулася па юліанскім календары. Адтуль гэтая розніца, якая толькі працягвае павялічвацца. На момант 1582 года гэта было 10 дзён. Зараз ужо 13. 25 снежня і 7 студзеня па новым стылі. Але пачынаючы з 28 лютага 2100 года назапасяцца яшчэ адны сотні, і святкаванне праваслаўнага радства пяройдзе на 8 студзеня па новым ладзе. Канешне, калі да гэтага моманту захаваецца чалавецтва, каб святкаваць. Грыгарыянскі каляндар, каб адлічваць час, руская праваслаўная царква, каб мець асобны адлік святаў, ды яе жаданне працягваць ісці гэтым няпростым шляхам. Пры тым, што гісторыя хрысціянства ўжо сёння ўпэўнена сведчыць аб тым, што дату Раства Хрыстова можна і перанесці, бо так ужо рабілі. У першае стагоддзе існавання хрысціянства Раство Хрыстова не існавала ў якасці асобнага свята, ды было далучана да богаяўлення, што святкуецца 6 студзеня. Гэтае свята аб'ядноўвае ў сабе памяць адразу пра 2 эпізоды з біяграфіі Ісуса: пакланенне вешчуноў у пачатку ягонага жыцця ды хрост Ісуса ў рацэ Іардан. Пра гэта я планую распавесці падрабязней. Але іншым разам, калі буду распавядаць аб гэтых самых вешчунах. Там усё надзвычай цікава. Пакуль што толькі скажу, што для ранняга хрысціянства нараджэнне Ісуса не выглядала вельмі ўжо важным. З аднаго боку, сапраўднае нараджэнне хрысціяніна лічылася менавіта што ад моманту хросту. А з другога боку, шмат для якіх старажытных культураў больш важную ролю граў момант заснітку ці зачацця. Тут менавіта і ўзнікае дата 25 снежня, бо гэта акурат 9 месяцаў ад дабравешчання Дзевы Марыі. Падзеі дабравешчання апісаны толькі адным евангелістам, апосталам Лукой. У сваім Евангеліі ён паведамляе, што ў 6-й месяц пасля зачацця праведную Елізаветаю святога Яна Прадцечы Бог паслаў Гаўрыіла да Дзевы Марыі з весткай пра будучае нараджэнне ёю збавіцеля свету. Сюжэтная арка пра адносіны Ісуса ды Яна Хрысціцеля таксама асобны цікавы сюжэт, які мае шырокае ды разгалінаванае ўвасабленне ў выяўленчым мастацтве. Вось, напрыклад, твор Барталамея Эстэбана Мурыльі з мадрыдскага Прада. Паглядзіце, якая прыгажосць. Звычайна Мурылья, на мой погляд, занадта салодкі. Але тут мне гэта чамусьці не перашкаджае. Упершыню дата 25 сакавіка з'яўляецца ў сачыненнях заходніх аўтараў 3 стагоддзя як дзень распяцця Ісуса Хрыста па рымскім календары. Дадзеная акалічнасць лягла ў аснову александрыйскай і пазнейшых візантыйскіх храналагічных сістэм, што атаясамлівалі дату дабравешчання і велікадня.
Шэраг царкоўных аўтараў меркавалі, што дабравешчанне і зачацце Ісуса Хрыста адбыліся 25 сакавіка, бо ў гэты дзень, па групе паданняў, Бог стварыў чалавека, а чалавек, абцяжараны першародным грахом, павінен быць адноўлены ў той час, у які ён быў створаны. Усе гэтыя даты, дабравешчання, раства, велікадня і гэтак далей самі па сабе імкнуцца да вузлавых момантаў гадавога цыклу, сонцаваротаў ды раўнадзенняў. Але ідэя цыклічнасці ў Бібліі дасягае яшчэ большага размаху. Амаль усе галоўныя падзеі старога ды новага запаветаў намагаюцца выбудавацца ў акуратненькія ланцужкі. У хрысціянскай старажытнасці меркавалася, што прыход Ісуса і ягоная смерць павінны былі супасці са стварэннем і грэхападзеннем Адама. І паколькі свет быў створаны вясной, то, значыцца, і Хрыстос павінен быў быць зачаты вясной, і памёр ён неўзабаве пасля вясновага раўнадзенства. Падобныя меркаванні сустракаюцца ў раннім і пазнейшым сярэднявеччы, і на 25 сакавіка, акрамя Адама з Ісусам, таксама змяшчаюць падзенне Люцыфера, пераход народу Ізраіля праз Чырвонае мора і ахвяраванне Ісаака. Якая разнастайная ды насычаная кампанія падзеяў у нашага дня волі. І як казалі мастадонты беларускага нацыянальнага руху, каго на дзень волі заспее моцнае ды нястрыманае каханне, той на каляды народзіць казярога. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. І тут бы самы час уключыць песенку Ціма Мінчына пра хрысціянства ды сысці, але я лепей павіншую каталікоў ды пратэстантаў з раством. Праваслаўным пажадаю цярпення, бо Бог цярпеў і... Стоп. Пажадаю цярпення, ваше раство прыйдзе. Ну а бязбожнікам ды агностыкам пажадаю добра і смачна паесці ў кампаніі вашых любімых ды каханых. Пажадана 2 разы, або двараства, раства. У мяне так і было заўсёды, бо адна бабуля каталічка, а другая праваслаўная. Шчаслівых святаў! Зусім хутка пабачымся. З вами быў Мікіта Моніч. Пока-пока.